Амаль 500 чалавек з судзімасцю адправілі на ліквідацыю наступстваў урагану на Гомельшчыне. Гэта асобы, якія стаяць на ўліку ў крымінальна-выканаўчых інспекцыях, а таксама адбываюць пакаранне на хіміі і застаюцца ў ЛПП. У той жа час прыбіраць скіраваліся каля 100 вайскоўцаў. Аб'ектыў у эфіры, Віталь Бабін. Вітаю, а сёння ў нас наступныя тэмы. Адных выпускаюць, іншых бяруць у закладнікі. Праваабаронцы назвалі імёны 4 жанчын, якіх вызвалілі з нагоды 3 ліпеня. Это стандартны падыход. І раней, калі Лукашенко кагосьці вызваляў з папярэдніх хваляў палітзнявольных, ён вызваляў тых, каму даставалася зусім нешмат, і хто напісаў прашэнне аб памілаванні. Лукашенко з Пуціным наведалі Валамскі манастыр. Можна сказаць, што сустрэча двух старых бандытаў, якія, можа, разам у адной бандзе неяк дзейнічаюць і падабаюцца адзін аднаму ці не, але ў межах гэтай банды ёсць і гаспадарчыя справы, і вайсковыя справы, якія трэба абмяркоўваць. Бум на рынку нерухомасці. Толькі сёлета беларусы купілі ўжо больш за 30 000 кватэраў. Подросли реальные заробки насельніцтва, ну і простое, што гэтыя заробкі няма куды деваць, а вось яны выливаюцца на рынок нерухомасці. Лукашэнкаўскія рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца ні на дзень. На журналіста Дмітрыя Панкаўца завялі крымінальную справу папярэдне за матэрыялы пра полк Кастуся Каліноўскага. У той жа час сталі вядомыя імёны 4 палітзняволеных беларусак, якія датэрмінова выйшлі на волю ў пачатку ліпеня. Што сігналізуе вызваленне палітычных вязняў? Наста Печенькова з працягам тэмы. Гражданин Лукашенко, предлагаю вам заменить моего мужа на себя. Амаль 2 гады за кратамі і раптоўнае вызваленне. Жонку палітычнага вязня Ігора Лосіка выпусцілі за месяц да сканчэння турэмнага тэрміну. Разам з ёй датэрмінова выйшлі Паліна Палавінка, Тамара Астрейка і Кацярына Мадзянькова. Сярод гэтых 4 дзяўчын ёсць тыя, каму зусім нешмат заставалася да канца тэрміну. Калі гэта можна назваць гуманізмам, толькі таму, што ім не накінулі 411, як Шарэндзе Панасюк. Усяго ў пачатку ліпеня на волю выйшлі 18 палітычных вязняў. Паводле экспертаў, усе яны, апроч хворага на рак Рыгора Кастусёва, напісалі прашэнне пра памілаванне. Пры гэтым у краіне працягваюцца палітычна матываваныя затрыманні. Толькі за чэрвень паводле праваабаронцаў асудзілі 146 асобаў, большасць за ўдзел у пратэстах. Рэпрэсіі у нас нідзе не спыніліся і не спыняюцца. І за той момант, з моманту вызвалення 18, праваабаронцы назвалі яшчэ амаль 100 чалавек палітзнявольнымі. Тыя, хто зараз ідзе па працэсах, іх тыя ўжо сядзіць, але не быў прызнаны, бо не было інфармацыі. Пад жорнай сістэмы трапляюць нават прыхільнікі рэжыму. Гэтак 7 жніўня ў судзе партызанскага раёну Менску пачнецца працэс над спеваком Русланам Усвідасам за ўдзел у пратэстах. Пасля 2020-го артыст актыўна выступаў на дзяржаўных святах ды імпрэзах, у тым ліку на славянскам базары ў Віцебску. Раней яшчэ адзін праўладны спявак Саша Нема аказаўся на допуце ў Губазіку. Такие артисты, як Руслан, просто не до конца пераканалі сістэму у тым, што яны насамрэч на іх баку. Тому што у 2020 годзе і пазней яны выказвалі пішчу іншую пазіцыю. І таму гэта не, але правакую уладу думаць пра тое, што у пэўны момант гэтыя музыкі таксама могуць зноў стаць небяспечнымі. Яшчэ адна адметная рыса рэжыму – помста родным тых, хто не згодны з палітыкай Лукашэнкі. Днямі сілавікі апублікавалі гэтак званае пакаяннае відэа з бацькамі журналістаў «Зеркала». Іх прымусілі выбачацца за дзейнасць дзяцей. Что делать? Один из пунктов вывозить, один из основных, тогда вы обеспечите безопасность. Если это невозможно, ограничить контакт. И тем людям, которые по ту сторону баррикад, притворяться, якобы они поссорились со своими родственниками на теме этой политической, их это не интересует, они контакты не поддерживают, и вот в таком ключе. Пад рэпрэсіі трапляюць і сваякі палітзняволеных. Гэтак супраць маці і цёці анархіста Александра Францкевіча завялі крымінальныя справы. А 1 жніўня працэс пройдзе над 63-гадовай Ірыны Такарчук. Ейная дачка, блогерка Вольга Такарчук, з'ехала з краіны праз пераслед. Наста Печенькова, Белсат. Польша ў любы момант можа закрыць мяжу з Беларуссю. Пра разгляд такога варыянту распавёў міністр замежных справаў гэтай краіны Радослаў Сікорскі ў інтэрв'ю радыёстанцыі РМФ.
Ён адзначыў, што калі рэжым Лукашэнкі жадае нармалізацыі дачыненняў з Польшчаю, то, цытата, яны ведаюць, што мусяць зрабіць. To jest nasze suwerenne prawo. Гэта наше суверэннае права. Большасць памежных пераходаў ужо закрытыя, што відавочна прыносяць нязручнасці як простым беларусам, так і нашым грамадзянам. Але рэжым можа не пакінуць нам іншага выбару. Наколькі я ведаю, на гэтай мяжы ўжо даходзіла да затрымак, звязаных з больш дбайным кантролем і нашым абавязкам падтрымліваць санкцыі ў дачыненні тавараў, якія могуць мець падвойнае прызначэнне. Еўрапейскія кампаненты не павінны быць у расійскіх дронах і ракетах. Сікорскі таксама зазначыў, што паводле ягонай інфармацыі магчымасць закрыцця польскай мяжы для руху тавараў выклікала занепакоенасць у Кітаі, пра што ўлады гэтыя краіны паведамілі беларускаму боку. Днямі намеснік Сікорскага Анджэй Шэйна ў інтэрв'ю іншай польскай радыёстанцыі назваў 3 умовы, якія мусіць выканаць рэжым Лукашэнкі, каб нармалізаваць стасункі з Польшчаю. Спыненне гібрыднай агрэсіі на мяжы, выдача Польшчы мігранта, падазраванага ў забойстве польскага жаўнера, а таксама вызваленне палітвязняў, перш за ўсё журналіста і прадстаўніка польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута. Рэгіянальная бяспека, міжнародны парадак і актывізацыя саюзных праектаў, перамовы за зачыненымі дзвярыма. Александр Лукашенко чарговы раз выправіўся ў Расею да Владзіміра Пуціна. Адметна, што гэтым разам у Валаамскі манастыр. Ян Федарович працягне тэму. Александр Лукашенко с нечаканным визитом у России. Сегодняшний визит, я полагаю, что он был спланирован буквально накануне. Лукашенко прямо, можно сказать, с коровника вытащили и отправили в Петербург встречаться с Путиным. Як справаздачыцца ягоная прэс-служба, Лукашенко прыляцеў, каб, цытата, правесці перамовы з Пуціным у розных фарматах. Можна сказаць, што сустрэча двух старых бандытаў, якія, можа, разам у адной бандзе неяк дзейнічаюць і падабаюцца адзін аднаму ці не, але ў межах гэтай банды ў іх ёсць і гаспадарчыя справы, і вайсковыя справы, якія трэба абмяркоўваць. Таму, адпаведна, пасля такіх сустрэчаў і прэс-канферэнцыі няма, усё не публічна, мафіёзныя сходкі на іх прэсу, ведаць, не запрашаюць. Самалёт Лукашэнкі прызямліўся ў Санкт-Петербурзе, але ў выніку давялося ляцець яшчэ далей. Прэс-служба прадэманстравала здымкі 2 немаладых асобаў з Валаамскага манастыра на Ладажскім возеры, непадалёк мяжы з Фінляндыяй. Гэта за 300 кіламетраў ад Санкт-Петербургу. Да, думал, приедем. Остынем тут в холоде. Наверное, будет на повестке дня вопрос, подчеркиваю, Украины, потому что, вот, возможно, этот вопрос сегодня более важный для Путина. Вот. Но, может быть, как-то косвенно будет затронут вопрос, связанный с проблемами, которые Лукашенко доставил для Китая, своей позиции по мигрантам. Гэта ўжо трэцяя сустрэча Лукашэнкі і Пуціна цягам апошніх 2 месяцаў. 23 траўня кіраўнік Расеі прыбыў у Менск, а ў пачатку ліпеня сустрэўся з Лукашэнкам у Астане на саміце ШАС. Яшчэ мінімум двойчы за гэты час яны камунікавалі праз тэлефон. Згодна з прэс-службаю размаўлялі пра эканамічную супрацу і бяспеку. Якія канкрэтна рашэнні прынялі, няясна. Гэта дыктатары, якія абсалютна не справаздачныя сваім грамадствам, іх меркаванне асабліва не цікавіць, і, адпаведна, яны не лічаць увогуле патрэбным так рабіць публічнымі сваю справу. Публічна дзейнічаюць палітыкі, а так нейкія бандыцкія кіраўнікі групіровак, яны не дзейнічаюць публічна, яны не абвяшчаюць пра свае бандыцкія планы. Адметна, што Лукашенко ўжо прыязджаў да Пуціна на Валаам. Візіт адбыўся летась, амаль у той самы дзень, 24 ліпеня. Ян Федарович, Белсад. У Беларусі назіраецца бум на набыццё кватэраў, тэмпы продажу нерухомасці вярнуліся на паказнікі амаль 10гадовай даўніны. Адкуль у беларусаў грошы на угоды і ці варта разглядаць айчынную нерухомасць у якасці інвестыцыі? Кацярына Гардзеева. Беларусы актыўна скупляюць нерухомасць. Паводле афіцыйнай статыстыкі, з пачатку года ў краіне прадалі больш за 30,5 тысяч кватэраў. Калі попыт захаваецца на гэтым жа ўзроўні, сёлетні паказнік станецца рэкордным. Адзнака продажу жытла перакрочыць 60 тысячаў. Падраслі рэальныя заробкі насельніцтва, ну і простое, што гэтыя заробкі няма куды дзеваць. А вось яны выліваюцца на рынок нерухомасці. Людзі не надта давяраюць банкам, а вось нерухомасць яна застаецца такім
неким стандартам золота. Як гарачыя піражкі разлятаюцца адна- і двухпакаёўкі. Кошт кватэраў залежыць ад рэгіёну. Традыцыйна самае дарагое жытло ў сталіцы. За двухпакаёвую кватэру мінчукі гатовыя плаціць ад 60 да 70 тысяч долараў ці каля 1500 долараў за квадратны метр. Для пакупкі бяруць крэдыты. Сёння сярэдняя стаўка па жыллёвых пазыках у Беларусі вагаецца каля 15%. У сталіцы за запазычаныя ў банкаў грошы сёлета куплена ад 35 да 40% усёй прыватнай нерухомасці. У абласных цэнтрах і рэгіёнах паказнікі ніжэйшыя, але і там тэмпы крэдытавання насельніцтва ідуць угару. По выніках студзеня-траўня 2024 года у Беларусі было выдадзена фізічным асобам крэдытаў на набыццё або будаўніцтва жылля на 1,4 мільярда рублёў. Для параўнання за аналагічны перыяд 2023 года было выдадзена крэдытаў на 800 мільёнаў рублёў. Насельніцтва Беларусі, бачачы рост коштаў на жыллё, актыўна бярэ крэдыты на набыццё нерухомасці, што яшчэ больш стымулюе рост коштаў на рынку. Даступныя крэдыты яшчэ больш стымулююць попыт на кватэры, але тэмпы іх будаўніцтва наадварот зніжаюцца. Паводле Белстату за першае паўгоддзе сёлета аб'ёмы ўводу ў эксплуатацыю новага жытла па краіне скараціліся на 4%. У Менску падзенне самае адчувальнае – мінус 15% з пачатку года. Але статыстыку са зніжэннем падаюць аднабока і выкарыстоўваюць, каб яшчэ больш падагрэць рынак, зазначае эксперт. Бо запавольванне будаўніцтва мае сезонны характар. Магчыма, інфармацыю аб дэфіцыце жылля распаўсюджваюць спекулянты на рынку нерухомасці, каб яшчэ больш павысіць кошты на прадаваныя імі квадратныя метры. Акрамя таго, у гэтым зацікаўлены і Нацыянальны банк Беларусі з тым, каб залішні плацежаздольны попыт накіраваць на рынок нерухомасці і тым самым знізіць інфляцыйны ціск на эканоміку. Паводле экспертаў, укладаць грошы ў айчынную нерухомасць увогуле не найлепшая ідэя. І рэч не толькі ў сённяшніх высокіх коштах. Беларусь вкладаць не патрэбна. Чаму? Таму што, калі паглядзець на дэмаграфію, то насельніцтва будзе скарачацца. Праз 40 год насельніцтва скароціцца амаль да 5 мільёнаў. То бок насельніцтва будзе значна меней, чым зараз. Ну і будзе шмат пустых кватэр. То бок яны будуць таннець. Але пакуль рынок застаецца на піку і чакаць хуткага спаду цэнаў на жытло не даводзіцца. Эксперты раяць, калі пакупка кватэры разглядаецца выключна як інвестыцыя, лепш рабіць яе за межамі Беларусі, у краінах з больш стабільнай эканамічнай і палітычнай сітуацыяй. Кацярына Гардзеева, Белсат. У Беларусі знялі абмежаванні на продаж біялагічна актыўных дадаткаў, паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя. Цяпер гандляваць БАДамі можна будзе ў звычайных крамах і праз інтэрнэт. Гэткія змены ў ведамстве патлумачылі неабходнасцю уніфікаваць беларускія нормы з расейскімі. Цяпер біялагічна актыўныя дадаткі да ежы, якія ўжываюцца для падтрымання функцыянальнай актыўнасці арганізму, можна будзе прадаваць у любой харчовай краме, проста зарганізаваўшы спецыялізаваны аддзел ці секцыю. Продаж праз сеціва будзе дазволены ў выпадку наяўнасці ў інтэрнэт-крамы, стацыянарнага гандлёвага пункту ці складу. Да біялагічна актыўных дадаткаў можна аднесці любыя прэпараты, што маюць дадатковыя вітаміны, мінералы ці мікраэлементы. Найчасцей яны не нясуць ніякай шкоды арганізму, але варта памятаць, БАДы не лекі і не могуць іх замяніць. Пераносімся ў замежжа. Турэцкая паліцыя затрымала ў Бодруме грамадзяніна Расіі Яўгена Серабракова. На радзіме мужчыну падазраюць ва ўчорашнім падрыве аўта ў Маскве. У выніку выбуху сур'ёзна пацярпеў афіцэр вайсковай часткі псіхалагічных аперацый ГРУ Андрэй Таргашоў. Яму адарвала ступні ног. Змест сацыяльных сетак затрыманага ў Турцыі Серабракова сведчыць, што ён прытрымліваецца праўкраінскіх і антыпуцінскіх поглядаў. Пра іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. Прэзідэнт ЗША Джо Байден звярнуўся да нацыі. Ён патлумачыў, чаму пастанавіў выйсці з перадвыбарчай гонкі. Думаю, мае дасягненні на пасадзе прэзідэнта, маё лідарства ў свеце, маё бачанне будучыні Амерыкі – усё гэта заслугоўвае другога тэрміну. Але нішто не можа стаць на шляху выратавання нашай дэмакратыі, у тым ліку і асабістыя амбіцыі. Таму я пастанавіў, што найлепшы шлях наперад –
перадаць паходню новаму пакаленню. Гэта найлепшы спосаб аб'яднаць нашу нацыю. Байден заклікаў суграмадзянаў падтрымаць кандыдатуру Камалы Хэрыс, якая ўжо пацвердзіла свой удзел у прэзідэнцкіх выбарах у ЗША. Яна ж напярэдадні правяла свой першы перадвыбарчы мітынг. На ім параўнала Дональда Трампа са злачынцамі, з якімі сутыкалася падчас сваёй пракурорскай працы. Ізраіль разам са Злучанымі Штатамі Амерыкі мусяць стварыць вайсковы саюз супраць Ірану. Такую прапанову агучыў ізраільскі прэм'ер-міністр Беньямін Нетаньягу падчас свайго выступу ў Кангрэсе ЗША. Паводле Нетаньягу, Іран стаіць за спінаю груповак Хамас, Хізбула і еменскіх хусітаў, ды пагражае бяспецы ва ўсім свеце. Выступ Нетаньягу суправаджаўся акцыямі пратэсту прапалестынскіх актывістаў. Іх ізраільскі прэм'ер назваў, цытата, «карыснымі ідыётамі Ірану». Кліматычныя актывісты з кааліцыі «Нафтазабівае» прыклеілі сябе да ўзлётна-пасадачных палосаў у аэрапорце Франкфурту. Праз гэта былі затрыманыя каля 140 рэйсаў. Напярэдадні такія акцыі прайшлі ў лётнішчах Швейцарыі і Канады. Экаактывісты патрабуюць панізіць здабычу нафты, газу і вугалю і да 2030 года цалкам адмовіцца ад іх выкарыстання. У Міністэрстве абароны Румыніі паведамілі, што каля мяжы з Украінаю знойдзеныя рэшткі аднаго з расійскіх дронаў камікадзе. Румынскія вайскоўцы шукаюць яшчэ 2 такія дроны. Паводле генеральнага штаба Украіны, гэтую ноччу сілы паветранай абароны ЗСУ знішчылі 25 расійскіх шагадаў. Сляды ж 3 дронаў камікадзе зніклі з радараў пасля мінання імі мяжы з Румыніяй. Турцыя хоча запатэнтаваць дэнер-кебаб у якасці традыцыйнага турэцкага прадукту ў еўразвязе. Прапануецца ўстанавіць стандарты таўшчыні лустачак і абмежаваць віды мяса толькі баранінай і ялавічынай. У выніку адабрэння заяўкі дэнер-кебаб атрымае такую ж абарону брэнду, як, напрыклад, французскае шампанскае і неапалітанская піца. То бок, за невыкананне тэхналогіі гатавання прадавец можа быць абкладзены штрафам або нават трапіць у турму. Улады Нямецчыны, дзе дэнер-кебаб у розных яго варыяцыях адзін з самых папулярных відаў фастфуду, спрабуюць аспрэчыць заяўку Турэччыны. Галоўная спартовая падзея гэтага лета ў Францыі стартуе ўжо заўтра. Парыж прымае 33-е летнія алімпійскія гульні. Упершыню ў гісторыі цырымонія адкрыцця адбудзецца па-за межамі стадыёну. Французы надумалі яе зарганізаваць на рацэ Сене. Кожная дэлегацыя будзе перасоўвацца на сваім чоўне. Падрабязней Мікіта Семяненка. Ужо заўтра алімпійскі агонь запаляць на адкрыцці гульняў у Парыжы. Алімпіяда – найбуйнейшае свята спорту. У сталіцу Францыі з розных куткоў свету прыехалі 11 000 атлетаў. Гэта заўсёды гонар быць удзельнікам гістарычных падзеяў. Адчуваецца адрэналін ад думкі, што ты ў Парыжы. На ўрачыстай цырымоніі выступяць Лэдзі Гага і нават Селін Дыён, якая вернецца на сцэну пасля працяглай паўзы, выкліканай хваробаю. Адно з гістарычных месцаў алімпійскіх гульняў – рака Сена. Каб сёлета тут адбыліся заплывы, у яе ачышчэння ўклалі 1,5 мільярда еўраў. Парыж з мэтаў бяспекі перакрыты. Часам, каб дабрацца з адной часткі горада ў іншую, трэба пераадолець надзвычайна вялікую дыстанцыю, калі ў вас няма адмысловага QR-коду, што выклікае незадаволенасць гараджанаў і турыстаў. Вельмі цяжка, таму што паўсюль забарыкадавана, перакрыта, заблакіравана. І паўсюль паліцыянты, таму тут цяжка перамяшчацца. Гульні адбываюцца на фоне войнаў на Блізкім Усходзе і ва Ўкраіне. Праз санкцыі за суўдзел рэжыму Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны дапусцілі ўсяго 16 беларускіх спартоўцаў, якія выступяць пад нейтральным сцягам. Расейцаў у тым жа статусе бярэ ўдзел 15. А вось украінская зборная засялілася ў алімпійскую вёску поўным складам – 140 спартоўцаў. Дзякую ўсім, хто... Я дзякую ўсім, хто абараняў прынцыпы алімпізму ад скажэння ды не дапусціў сцягоў і ўдзелу тэрарыстычнай дзяржавы на алімпіядзе. Дзяржавы-тэрарыста. На гульні ў Парыжы ўжо прадалі больш за 8 мільёнаў 800 тысячаў квіткоў. Рэкордная колькасць у гісторыі Францыі і алімпіяды ў цэлым. Міжнародны алімпійскі камітэт абвесціў алімпійскае замірэнне і выказаў спадзеў, што спартовае свята станецца магутным напамінам. Мы ўсе здольныя сабрацца разам у міры і згодзе. Мікіта Семяненка, Белсат.
і альтэрнатыўнае меркаванне адносна таго, што адбываецца ў палку Кастуся Каліноўскага. Адразу пасля выдання аб'ектыву глядзіце праграму «Белсад Зум», дзе мой калега Вітаў Ціўчык паразмаўляў з Міколам Дземідзенкам. Я ж з вами развітваюся і зычу спадарству добрага вечара.